Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час, і дзякую яму за гэта, што прытрымліваецца графіка. З намі кандыдат гістарычных навук, маяніст Яўген Красулін. Добрый дзень, спадар Яўген. День добрый. Ну што ж, давайте-ка мы чарговыя новыя палітычныя спрэчкі, сваркі і прапановы паспрабуем прааналізаваць праз гістарычны досвед і паглядзім, да чаго ўсё гэта прыводзіць, таму што, як мы з вами ўжо не адзін раз даказвалі, нішто не нова пад месяцам. Усё ўжо было. Пэўны час таму у нас у эфіры Александр Апейкін заявіў, што прыйшоў час дэмакратычным структурам самараспусціцца дзеля того, каб дасягнуць трох мэтаў. Па-першае, гэта вызваленне палітвязняў, другое спыненне рэпрэсій і трэцяе магчымасць тым, хто знаходіцца ў вымушанай эміграцыі, вярнуцца на радзіму. Ну вось такі варыянт, умоўна кажучы, нацыянальнага прымірэння апазіцыі і правячага аўтарытарнага ці таталітарнага рэжыма. З гэтай нагоды мне прыгадалася гісторыя 1925 года, якая тычылася таксама беларускіх нацыянальных сілаў. І вось давайте, можа быць, праз гэты ці праз іншы прыклад прааналізуем, ці працуюць такія прапановы. Так, ну я так разумею, нам прапануецца доўгім пакручастым складаным шляхам ісці да той праўды, што, уласна кажучы, Апейкін прапануе здацца. Ось, і наколькі гэта эфектыўна ў нашай сітуацыі, што гэта несе нам. Ну, уласна кажучы, гаворка ідзе пра падзеі 20-х гадоў, так? Мінулага стагоддзя. Якраз 100 год хутка будзе гэтым падзеям, у наступным годзе юбілей будзем адзначаць, калі будзе жаданне. Канферэнцыя 25-го года ў Берліне, якая праводзілася, так званая другая усебеларуская канферэнцыя, на якой вырашалася вельмі істотнае пытанне па тым часе. Сапраўды оно было істотным, сапраўды адказ быў няпростым, прынамсі для удзельнікаў той канферэнцыі, тых падзеяў. Як успрымаць тое, што адбываецца ў той час у савецкай Беларусі, і як якую стратэгію абіраць для сябе ў гэтай сітуацыі. Вось асноўная прапанова арганізатараў той канферэнцыі была гэта, як і цяпер з боку спадара Апейкіна, пайсці на прымірэнне, пайсці на, скажем так, прызнанне савецкага ладу на тэрыторыі Беларусі. Ну і, уласна кажучы, вярнуцца дзеля таго, каб паўдзельнічаць па меры магчымасці вось у гэтай пабудове новай на той момант Беларусі. І зноўку я б не праводзіў адразу паралелі аўтаматычна паміж той сітуацыяй нашай, бо нават калі ўзяць вось зыходныя, так, на якіх прапаноўвалася прыняць гэтае рашэнне тым людзям, якія знаходзіліся ў эміграцыі на той момант у апазіцыі да савецкага рэжыму беларускага, ну і савецкага ў цэлым. І тое, што мы маем цяпер у Беларусі, у эміграцыі, гэтак далей, і ўвогуле ў свеце. Вось калі глядзець на тое, з чым, вось на падмурку чаго трэба было прымаць рашэнне удзельнікам канферэнцыі 25-го году. Па-першае, патрабаванні, якія вылучаліся вось гэтымі самымі удзельнікамі, увогуле палітычнымі дзеячамі, тыя, якія спрычыніліся у тым ліку і да стварэння і Беларускай Народнай Рэспублікі, Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, дарэчы, якая перажыла некалькі, скажем так, хваляў расколу, як бы цяпер казалі, там, калі б у нас быў інтэрнэт у тыя часы ў беларусаў, пісалі бы ўсе, ну калі яны нарэшце аб'яднаюцца, так, і трэйдмарк, як цяпер гэта можна ставіць за гэтай фразай. І іхнія патрабаванні былі якія? Гэта, ну, скажем так, пэўная незалежнасць Беларусі, пэўная, бо былі сілы, якія, скажем так, не настойвалі на абсалютным суверэнітэце незалежнасці Беларусі.
іх задавольваў пэўны ўзровень аўтаноміі ці федэралізацыі. Но пры гэтым, скажем так, магчымасць адбудоўваць нацыянальную вось гэтую свядомасць, адбудоўваць нацыянальную дзяржаву можа з нейкімі там абмежаваннямі, дэлегаваннем нейкіх паўнамоцтваў умоўнаму цэнтру. І, уласна кажучы, адна з істотных пазіцый у іхніх праграмах гэта барацьба супраць капіталізму і прыватнай маёмасці, бо ў асноўным удзельнікі тых падзеяў гэта людзі левага лягеру, левага спектру палітычнага, гэта сацыялісты. Уласна кажучы, яны выступалі супраць прыватнай маёмасці, яны выступалі зноўку супраць рынкавых адносінаў, капіталістычных адносінаў і гэтак далей. І глядзім на тагачасную сітуацыю ў савецкай Беларусі. І бачым, што ідзе карэнізацыя, беларусізацыя, так, адукацыя пераводзіцца на беларускую мову, дзяржаўныя інстытуцыі пераводзяцца на беларускую мову. Я памятаю, яшчэ дзед мне распавядаў, які ў той час вучыўся ў школе, як іх там выпраўлялі, ось он прыходзіць да настаўніка, кажа, там, а вось як вырашаецца гэта задача, Анатолий Иванович, ён кажа, не Анатолий Иванович, а дядька Антось. Ось, і зноўку узбуйненне на гэты час прыпадаюць з тэрыторыі Беларускай ССР, пасля таго, як расійскія бальшавікі ацяпалі значную тэрыторыю ў Беларусі. Усё ж такі 20-е гады робяцца сведкамі узбуйнення тэрыторыяў, калі вяртаецца у тым ліку і Віцебская вобласць у склад Беларусі, Віцебская губернія па тым часе. І вось ізноўку гэта трыумф сацыялізму, трыумф сацыяльнай справядлівасці, асабліва калі глядзець здалёк, дык і праз прызму зноўку агітацыі. А вось у чым расійскія бальшавікі і іхнія цяперашнія наступнікі, яны у агітацыі, канешне, майстры. І на гэта вельмі лёгка павесціся, што так, наша праграма выканана. Усё, што мы хацелі, вось яно мы назіраем у савецкай Беларусі. Дык навошта нам вось гэтае бадзянне па замежжах, тым больш, што сітуацыя яна не была спрыяльнай для беларускай эміграцыі ў тыя часы, як, уласна кажучы. Цяпер я б казаў, яна нават больш спрыяльна для беларускіх эмігрантаў цяперашніх, чым тады. Тады першапачаткова Рада БНР, памятаем, апынулася, першапачаткова ўжо праходзім, скажем так, этапы вайны пасля 20-го году. Рада БНР у Коўня, у Літве, у Літоўскай рэспубліцы. А ў 24-м годзе, 23-24, пачынаюцца праблемы з літоўскім урадам. Літоўскі ўрад не бачыць карысці, ось спачатку яны бачылі ў беларусах карысць, гэта як фактар, скажем так, барацьбы за Віленскі край для Літвы, але пасля таго, як Ліга нацыяў прызнае за Польшчай права на валоданне Віленскім краем, усё, для Літвы пытанне не такое актуальнае, беларускае пытанне. І тым больш, што беларусам не надта давяраюць, тут зноўку глядзі сучаснасць. Гэта і пастаяннае шастанне беларусаў праз мяжу у тую ж савецкую Беларусь. А што там з імі робяць у гэтай савецкай Беларусі? І з якімі мэтамі яны вяртаюцца, і з якімі заданнямі, магчыма, яны вяртаюцца адтуль, невядома. Тым больш, што зноўку, ўсё ж такі удзел беларусаў у першай літоўска-беларускай дывізіі Жалігоўскага у справе, калі Польшча фактычна адцяпала у Літвы Віленскі край, калі палякі казалі, нас там няма, так, вось гэта першыя іх тамнеты, і ківалі вось на беларусаў з гэтай самай першай беларуска-літоўскай дывізіі. Карацей, літоўцам няма ніякага рэзону утрымліваць і далей, падтрымліваць беларусаў у выгнанні. Ездзіць далей, там, Прага, нармалёва, там, Нямецчына можа быць, ніякіх перспектываў няма. А тут адчыняецца Савецкі Саюз, Савецкая Беларусь, дзе будуецца нацыянальная дзяржава, нацыянальнае адраджэнне, адукацыя, навука, зноўку сацыялістычнае пераўтварэнне, зноўку памятаем, што гэта эпоха новай эканамічнай палітыкі.
там няма голаду, там няма разрухі, там ўсё аднаўляецца, у тым ліку эканоміка. Людзі пачынаюць набываць хоць нейкі вось гэты эканамічны тлуш пасля ўсіх гэтых пертурбацыяў першай сусветнай і потым грамадзянскіх войнаў разнастайных і інтэрнацыянальных таксама. І для ўдзельнікаў гэтай канферэнцыі ў Берліне, канечне, ідэя замірыцца з савецкай уладай і вярнуцца ў савецкую Беларусь была, скажем так, не адрэнальнай. Яна не пагражала на той момант і ў іхняй перспектыве нейкімі там складанымі наступствамі для уласнай маралі, для уласных палітычных поглядаў, для поглядаў нацыянальных і гэтак далей. І для іх БССР гэта быў сапраўды такі варыянт вырвацца з гэтых праблемаў міграцыі, праблемаў палітычнага тупіку і, уласна кажучы, уліцца ў тое, за што яны, уласна, і змагаліся. Гэта беларусізацыя, гэта сацыялізм. І гэта і прывяло да таго, што канферэнцыя прыняла не тое, што рэзалюцыю здацца, так, як прапануецца цяпер. Гэта удзельнікі канферэнцыі прынялі рашэнне удзельнічаць у вось гэтай пабудове новай сацыялістычнай Беларусі. І вярнуліся. І зноўку далей пачынаецца іншая гісторыя, так, якая завецца, памыліліся ў разліках. Што нам дае, канешне, прывілей, бо мы ўжо стаім на плячох іхняга досведу і можам больш асэнсавана зірнуць на тое, што прапануецца цяпер. Так? А цяпер прапануецца што? Якія там пункты спадара Пейкі нагучыў? Спыненне рэпрэсіяў, так, падаецца? Спыненне рэпрэсій, вызваленне палітвязняў і магчымасць вярнуцца да хаты. Магчымасць вярнуцца да хаты. Уласна кажучы, у Савецкім Саюзе ў той час у Савецкай Беларусі вось гэта было выканана, так, спыненне рэпрэсіяў, палітзняволеных тады асабліва не было. Вось, былі, канечне, так, не ў такіх маштабах, каб агітацыя іх заўважыла, і тых, хто знаходзіўся за мяжой, заўважыў. Гэта тады, прынамсі, не вызначалася як тренд, такі істотны. Вось, і зноўку гэта беларусізацыя, гэта лібералізацыя эканамічная. Так, значыць, сітуацыя вось такая. Калі мы паглядзім на нашу цяперашнюю сітуацыю, у нас ёсць, скажам, нейкія перадумовы казаць, што у Беларусі праходзіць беларусізацыя, там мяккая, цёплая, якая заўгодна. Падаецца, не. Якраз мы сутыкаемся з тым кожны дзень, што ідзе наступ на ўсё беларускае, на беларускую мову, на беларускую гісторыю, на беларускія ідэнтычнасці. І такім чынам мы вяртаемся не ў краіну, дзе вось нам прапануюць будаваць беларускую дзяржаву, а краіну, дзе нам прапануюць будаваць, тут слухачы могуць накідаць варыянты. Але выбачаюся, што я пераб'ю, просто змяніліся варыянты, змяніліся тэндэнцыі, і зараз на замену з разуменнем, што сябе ўяўляе лукашэнкаўскі рэжым, што ён антынацыянальны, антыбеларускі, не ідзе размова пра нацыянальны трэк і ўдзел у ім, а ідзе размова пра гуманны трэк, гуманістычны трэк, вызваленне людзей, уратаванне жыццяў людзей. Гэта, як кажуць, урыўкі з другога тому нашых разважанняў. Вось першае, што мы не вяртаемся ў беларускую дзяржаву, мы вяртаемся невядома куды. Другое, гэта вось гэтае спыненне рэпрэсіяў. Мы можам не хадзіць далёка за 100 год да нашых часоў. Мы можам схадзіць гадкоў на 10 таму. Так, памятаем, 15-й год, 2015, не 1915. Вызваленне палітзняволеных, зноўку такое знянацку дастаткова, нечакана, так, памятаеце, як Статкевіч з'явіўся на вакзале, Мікола. Вось, потым іншыя палітзняволеныя выйшлі, іх тады было нешмат зусім. Пасля чаго, так, вось,
знялі частку санкцый заходняй краіны з Беларусі. Падаецца, ўсё цудоўна. Вось 19 год, які чамусьці усе прыгадваюць, і усе жадаюць яго вярнуцца у гэты 19 год. Можа, тыя, хто жыў у 20-х годах у Савецкім Саюзе, у Савецкай Беларусі ці за мяжой, асабліва марылі вярнуцца ў 1913 год. І тут зноўку, што адбылося далей? А далее адбыўся 20 год, пасля 19 ён непазбежна ідзе. І ў выніку тыя ж самыя палітзняволеныя, якіх адпусцілі, і рэпрэсіі, якія спынілі, так, першыя былі зноў узятыя, а другія зноў пачалі развівацца толькі ў куды большых маштабах. Гэта паказвае, што, так, можам вярнуцца. Но пры існаванні гэтага рэжыму працяг будзе вядомым. Бо пасля 19-го ідзе 20-й год. І тое ж самае адбылося з удзельнікамі канферэнцыі 25-го году, якія, у масе сваёй ўсё ж такі кончылі свае жыцці вельмі сумна. Прычым перажыўшы вельмі цяжкія часы яшчэ ў Савецкім Саюзе, як тая ж Палута Бадунова, так? Вось яна вярнулася ў Савецкі Саюз, і вярнулася, вось усе кажуць, як цяжка там у эміграцыі, фінансава цяжка, вяртаецеся на радзіму, ўсё будзе значна прасцей. Вось яна вярнулася, яна жыла ў жабрацтве, у 32-м годзе спрабавала зноў з'ехаць у міграцыю, но ўсё, пастка захлопнулася. І ўжо ніхто не даў гэта зрабіць, і жыццё яе скончылася, як шмат у якіх іншых дзеячаў беларускага адраджэння і стварэння першай беларускай дзяржавы ў 20-м стагоддзі. Цяпер хто дасць гарантыі, што рэжым змяніўся з 15-го году? Вось хто такі адважны чалавек, які скажа, ўсё, я там пайшоў, зазірнуў у вочы там Александру Рыгорычу, Карпенкову, Качанова і убачыў там чалавека, які гатовы спыніць рэпрэсіі, выпусціць палітзняволеных, вярнуць усіх мігрантаў і нічога ім не рабіць. Зноўку. І Лукашенко, і ягоныя памагатыя неаднойчы казалі: вяртайцеся, адсядзіце сваё, а далей паглядзім. То бок ні пра якое спыненне рэпрэсіяў гаворкі не ідзе, і адкуль спадар Апейкін узяў гэту ідэю, не ведаю, адкуль ён яе ўзяў. Можа, такі вось суперстакгольмскі сіндром, што вось насамрэч яны такія хорошыя, хоць яны сцвярджаюць пры гэтым, што не, хлопцы, мы не хорошыя. Мы зробім з вамі ўсё, што пажадаем, калі вы нам даруеце і выпусціце вось проста так. Адсюль яшчэ і вернецеся да нас. Спадар Евген, давайте іншы варыянт разглядзім, разумеючы, што вяртацца небяспечна, што ніхто там вочы у гэтых катаў не зрабіліся добрымі, але думаючы пра тое, што трэба неяк ратаваць людзей, палітвязняў, і не толькі палітвязняў, хто сядзіць па палітычных матывах, умоўна кажучы, там офіс, кабінет, каардынацыйная рада, хто там яшчэ, самараспускаюцца. Не едуць нікуды, застаюцца за мяжой, але спыняюць усю там сваю палітычную дзейнасць. Там Латушка ідзе, займаецца відэахосцінгам, там Ціхановская дзяцей выхоўвае, там Красулін піша толькі там пра нейкі там, я не ведаю, Мая, ці гэта яшчэ што-небудзь, не лезе ў гэтыя гісторыка-палітычныя аспекты. Можа, тады скажуць, добра, раз вы там нічога не робіце, то гэтых выпускаем, прабачаем, працэсы ідуць, як мне пісаў Воскресенскі. Гэта зноўку вось тая ні на чым не заснаваная ідэя Апейкіна, што рэжым змяніўся, што рэжым не з'яўляецца тым, чым ён ёсць насамрэч. Бо такія рэжымы, яны ж даследаваны, мы бачылі іх у гісторыі. Гэта зноўку вось адна з памылак метадалагічных тых, хто у нас спрабуе даследаваць рэжым і ўвогуле падыходзіць, скажем так, са сваімі прагнозамі, нейкімі там перспектывамі, апісаннем, візіямі і гэтак далей. Усе імкнуцца глядзець на сітуацыю як на статычную. Ось, зноўку бярэм, добра, не 19-й год. Бярэм там які-небудзь 18-й год, так, якраз 100 год БНР,
вось гэты канцэрт перад тэатрам оперным куды менш, канечне, шматлюдны, чым тое, што адбывалася ў Менску ў канцы жніўня у верасні 2020 году. Зноўку там за бел-чырвона-белую сімволіку асабліва падкрэсліваю, не ціснуць. Існуе там крама сімвал біва і гэтак далей. Усё цудоўна, так? Но рэжым-то існуе, ён не існуе ў статыцы. Ён не можа кожны дзень адзначаць 100 год БНР. Ён не можа нават раз на год адзначаць чарговую дату БНР. Ён мусіць развівацца. І ён развіваецца, як мы бачым і бачылі, і як ён сцвярджае і сцвярджаў увесь час. Ён развіваецца не ў бок дэмакратызацыі, не ў бок беларусізацыі, не ў бок умацавання суверэнітэта краіны, не ў бок умацавання правоў чалавека і гэтак далей. І не ў бок зноўку развіцця эканомікі. І такім чынам мы бачым толькі пастаяннае пагаршэнне сітуацыі ў выкананні гэтага рэжыму. 2020 год гэта ж не тое, што прыйшлі там нейкія недасведчаныя неразумныя людзі кшталту Ціханаўскай, падбухторылі неразумных жа беларусікаў выйсці на вуліцы, вось, і пабуяніць там. Не, гэта ж вынік развіцця вось гэтага рэжыму. Гэта вынік таго, што беларусам ужо надакучыла, страшэнна надакучыла цярпець вось гэтага чалавека, і гэта самы рэжым. Беларусам патрэбны перамены, яны перараслі гэты рэжым. Рэжым застаўся глыбока ў гісторыі, далёка там у часах. Беларусам трэба новае. І вось прапанова, скажам, цяпер вярнуцца ў гэты рэжым і думаць, што ўсё будзе так? Не, не будзе так. Гэта ўсё развіваецца. І ў выкананні рэжыму гэта развіваецца ад кепскага да горшага. Мы ж вось зноўку не толькі мы, у першую чаргу тых, хто прапануюць здацца, там самараспусціцца, вярнуцца і гэтак далей. Яны што, не глядзяць вось на той кантэкст сучасны, у якім мы існуем? Яны ўвогуле ў курсе, што вайна ідзе, напрыклад, на поўдзень ад Беларусі, і Беларусь гэта нейкім бокам у гэтую справу ўцягнута. І што калі ты вяртаешся ў Беларусь, власна кажучы, у табе перспектыўкі пайсці паваяваць супраць Украіны, супраць Польшы, супраць Літвы і гэтак далей. Зноўку, рэжым Лукашэнкі, ён жа не сам існуе. Ён існуе ў сімбіозе шчыльнейшым з пуцінскай Расіяй. Пра пуцінскую Расію згодны, гэта размова асобная. Бо там Пуціна можна лёгка выкрэсліць, Расія застанецца. І ідэйкі гэтыя застануцца экспансіянісцкія. Но пакуль іх агучвае Пуцін, таму бярэм яго. І Пуцін адкрытым тэкстам кажа, што наступная будзе Польша, наступнымі будуць краіны Балты і гэтак далей. І вось некаторыя там беларусы зноўку, не ведаю, беларусы яны ці не, у сваіх фейсбуках уже друкуюць там мапы, а вось давайте арэшнік у Брэсце размесцім, і як мы будзем пагражаць усім гэтым самым еўрапейцам клятым. Вось, уласна кажучы, тыя, хто прапануе самараспусціцца і вярнуцца, ён прапануе паўдзельнічаць у перспектыве вось у гэтым процістаянні. На баку далёка ні захаду, ні дэмакратыі, ні правоў чалавека, ні эканамічнае развіцця, ні будучыні Беларусі. Яны прапануюць паўдзельнічаць у знішчэнні Беларусі ці, скажам, з боку Расіі і пятай калёны ўнутры Беларусі, ці з боку, што рабіць, калі пуцінская Расія разам з беларусамі пойдзе на захад, з захаду прылеціць адветка. Вось тым самым арэшнікам, якія размесцяцца ў Брэсце, ці дзе яшчэ іх мараць размесціць. Зноўку арэшнік, гэта хутчэй метафора. Вось гэта прыляціць у Беларусь. І, уласна кажучы, наступствы будуць непрадказальнымі для нас. Тое, што трагічнымі адназначна, да якой глыбіні трагічнымі, вось гэта, скажем так, можа быць аб'ектам абмеркавання.
Так, я па-перш хочу падзякаваць усім, хто тут пісаў мне пажаданні віншаванні Анону, Максіму, Эміліі, Агрэсту, усім іншым. Дзякуй вялікі за зычэнні. Я, дарэчы, хацеў бы заклікаць, калі у вас ёсць такая магчымасць, то полк Кастуся Каліноўскага абвесціў калядны збор для дзяцей загінулых ваяроў. То, калі ласка, ёсць такая у вас магчымасць, далучыцеся да гэтага збору, каб зрабіць дзецям трошачку прыемнай і хвілінку радасці надаць праз такія падаруначкі. Зараз дадуць спасылачку у нас у каментатарскай. Спадар Евген, я зразумеў, што вы кажаце пра тое, што вот распісваючы, што рэжым ніякім чынам не змяніўся, што нават самароспуск, капітуляцыя дэмакратычных сілаў не прывядзе аўтаматычна там да спынення рэпрэсій, вызвалення палітвязняў, ну і гэтак далей, гэтак далей. Вы ўсё добра адзначылі. Але калі браць на гістарычных прыкладах той же самай канферэнцыі 25-го года, ну не ўсе ж вярнуліся. Вот уявім сабе, што пераважная большасць беларусаў, якія зараз знаходзяцца за мяжой, яны з галавой, яны выдатна разумеюць, што сябе ўяўляе лукашэнкаўскі рэжым, яны не павераць ніякім абяцанкам, якія там будзе раскідаваць Азаронак з Пятроўскім і ўсе астатнія гігіны, і застануцца тут. Але структур дэмакратычных няма. Як это паўплывае на іх сітуацыю? Ну, вы маеце на ўвазе тую сітуацыю, калі ўсё ж такі дэмакратычныя структуры пайдуць на паваду у Апейкіна. Да, вот дэмакратычныя структуры распусціліся, беларусы, ну хто захацеў адсядзець і застацца там на радзіме, той паехаў, пераважная большасць засталася тут, засталася без дэмакратычных структур, которые вот эти все, которые не даюць спакою, тому что і Ціхановская рэжым не перамагла за столькі гадоў, і латушка балабол, і координацыйная рада пустое место. Ну вот няма нікога, все нормально. У якой сітуацыі апынуюцца беларусы в эміграцыі? Ну, тады Пуціну з Лукашэнкам па гэта філіжаначцы кавы. Вось, гэта іх профіт, гэта іх перамога, канечне, не перамога стратэгічная, бо іх перамога стратэгічна не можа быць. Глядзіце на сітуацыю у Сірыі, так? Зноўку у нас тут пайшла такая традыцыя пісаць за тыдзень паў рэжым Асада. Хлопцы, рэжым Асада у 52 гады існаваў. У тым ліку і з узброенымі паўстаннямі, з масавымі забойствамі, з гіганцкай колькасцю палітзняволеных, і плюс 13 год грамадзянскай вайны, якая, заўважым, яшчэ не скончылася. І толькі гэтая грамадзянская вайна прынесла 500 000 трупаў па таких сціплых прикидках, бо там до 800 тысячаў называюць. І каля 7-8 мільёнаў уцекачоў, якія пакінулі свае жытлы, і шмат хто з'ехаў за мяжу. Дарэчы, цяпер вось пачаўся тренд на вяртанне, гэта вельмі цікавы тренд, но ён заслугоўвае асобнай тэмы, бо ён будзе вельмі актуальным і для нас. Бо як бы я не казаў, што цяпер вяртацца сэнсу няма, і больш за тое гэта шкодна, ўсё роўна трэба будзе вяртацца. Бо Беларусь без нас, без тых, хто выехаў, не выцягне. Дарэчы, гіганцкая праблема для нас. І зноўку, вось я, як чалавек, які займаўся краінамі Азіі, Афрыкі, Лацінскай Амерыкі, магу казаць, што праблема міграцыі, прыцягнення мігрантаў у Беларусь, у беларускую эканоміку, гэта для нас у перспектыве вельмі актуальнае пытанне. І ўжо цяпер трэба распрацоўваць свае падыходы, канцэпцыі, свае візіі вось таго, як мы будзем выходзіць з дэмаграфічнай катастрофы, якая вядзе за сабой і катастрофу ў выніку эканамічную. Мы не выцягнем, зноўку, гэта ўсе разумеюць. Украінцы гэта разумеюць, дарэчы, пераманьваюць актыўна беларусаў, літоўцы, палякі. Трэба будзе вырашаць гэтае пытанне. Ну, у першую чаргу, канечне, калі падзе рэжым, калі сапраўды спыняцца рэпрэсіі, выйдуць палітзняволеныя. І не тое, што самараспусцяцца гэтыя нашыя дэмакратычныя структуры, а яны вернуцца.
и проведут свободные и справедливые выборы для того, каб беларусы уже сами вызначали, кто будет далей вызначать, выпрацоўваць, арганізоўваць, кіраваць пабудовай будучыні ў Беларусі. Вось тут якраз спатрэбяцца ўсе гэтыя людзі. Калі цяпер гэтыя структуры распусцяцца, ну добра, а хто будзе тады гэта ўсё рабіць? Вось у той жа Сірыі няма моцнага палітычнага цэнтру, так, які прызнаваўся ўсімі. Вось Хаят Тахрир аш-Шам, усе ведаюць, што гэта арганізацыя прызнаная тэрарыстычнай, што выклікае вялікія пытанні і зноўку вялікія перашкоды на прызнанне гэтай групоўкі, прызнанне ейнай перамогі. І, уласна кажучы, гэта вельмі негатыўна ўплывае на перспектывы Сірыі, аднаўлення Сірыі. Таму вось надо даць належнае гэтай групоўцы і лідарам гэтай групоўкі, што яны, магчыма, паглядзеўшы на досвед Талібану афганскага, яны пачынаюць паводзіць сябе як зайчыкі, казаць, што вось мы дэмакраты, мы правядзем выбары, мы нікога не будем шчыміць, і іншых прадстаўнікоў іншых рэлігіяў не будем шчыміць, і вось наш кааліцыйны ўрад, куды ўваходзяць прадстаўнікі самых розных плыняў, груповак, сілаў Сірыі. Вось, но калі іх хопіць сапраўды надоўга, і калі яны сапраўды правядуць выбары у Сірыі свабодныя і справядлівыя, гэта будзе цудоўны прыклад, калі вось такія групоўкі разрозненыя, да яшчэ са зброяй у руках, яны ўсё ж таки прыводзяць да нейкіх пазітыўных зменаў. Адзінае, што скажем так, тэорыі, прымітыўнай тэорыі імавернасцяў, адзін прыклад не можа служыць пацверджаннем, што так будзе заўжды. Заўжды ў такіх сітуацыях, калі шмат груповак вырашаюць гэтыя праблемы мірна і дэмакратычна. А калі знікне адзіны палітычны цэнтр, якраз высокая імавернасць, што менавіта такія ўзброеныя групоўкі будуць вырашаць будучыню Беларусі. І тут зноўку глядзіце на цяперашні, на сённяшнюю сітуацыю ў Сірыі, там же спакою няма, там ізраільская авіацыя бамбіць іх, туркі бяруць пад свой кантроль гарады на курдскай тэрыторыі. Вось прыкладна тое ж самае будзе ў нас. Войдуць з поўдня, з усходу абавязкова войдуць. Браць пад кантроль пэўныя тэрыторыі, там пад, не ведаю, падставы ўтварэння буферных зонаў, пад, там, не ведаю, абароны насельніцтва гэтых тэрыторыяў і гэтак далей. Вось гэта ўсё нас чакае, калі ў нас не будзе адзінага палітычнага цэнтру. Я ўжо маўчу, што без палітычнага цэнтру нас просто не будуць чуць. Мы просто не будзем існаваць, і наш лёс будуць вырашаць іншыя людзі. І цяпер кажуць, да і так гэта захад, там усе астатнія краіны наш лёс без нас вырашаюць. Не, гэта не так. Нават калі паглядзець на вось гэты графік сустрэчаў і ўзровень сустрэчаў, якія праводзіць тая ж Ціхановская, мы бачым, што не, беларускае пытанне стаіць на павестцы дню. І цудоўна, што яно стаіць, яно не само стаіць, яго трэба ўвесь час падтрымліваць і прапіхваць наперад. А хто гэтым будзе займацца, калі гэтыя структуры ўсе самараспусцяцца? Зноўку, захад зацікаўлены, каб у Беларусі былі вось гэтыя структуры, якія могуць спакойна вярнуцца ў краіну там пасля ці напярэдадні падзення рэжыму і забяспечыць мірную перадачу ўлады. І пераход Беларусі да пабудовы дэмакратыі і зноўку там добрай эканомікі, замест таго, каб пераўтварыць Беларусь вось у гэтую Сірыю ў цэнтры Еўропы. Так што знікненне цэнтру палітычнага, знікненне вось гэтых структураў і офісу Ціхановскай, і кабінета, і той же каардынацыйнай рады, гэта ўсё не на карысць Беларусі адназначна і не на карысць беларускім перспектывам. Вось мы можам, канешне, гэта ўсё ліквідаваць, там радасна, ну і ўсё. А далей гэта для тых, хто застаецца ў міграцыі. Ну, у лепшым выпадку, вось давайте зноўку вернемся да гісторыі,
Там же не толькі сацыялістычныя сілы былі ў Беларусі, хоць мы ведаем чамусьці ў асноўным пра іх. Увогуле заўжды кажу, што там Амерыка яшчэ не адкрыта, Афрыка яшчэ не адкрыта, у нас Беларусь яшчэ не адкрыта. І мы ж не ведаем, што там адбывалася напярэдадні той жа рэвалюцыі расейскай, што адбывалася там у канцы 19 стагоддзя, як сабе асэнсоўвалі беларусы, ці сапраўды Беларусь гэта толькі вёска, як нас вучаць. Вось гэта ўся беларуская літаратура, так, 20 стагоддзя, я мужик беларус, пан Сахі і касы. Былі ж і ў гарадах, і сярод, скажем так, сярэдняй клясы, вышэйшай клясы, тыя людзі, якія былі апантаныя беларускім пытаннем. Вось адзін з такіх людзей гэта Эдуард Вайніловіч, якога, хацеў казаць, усе ведаюць, но страшуся, што не ўсе ведаюць. Нават, можа, не ўсе ведаюць, што ён быў фундатарам знакамітага чырвонага касцёла ў Менску. Увогуле, вось, зноўку, такое ўражанне падчас складаецца, што вось цэнтрам усяго беларускага, усёй беларускасці была Вільня. Не, Менск таксама быў гіганцкім цэнтрам. І ў 19 стагоддзі, і ў пачатку 20 стагоддзя мы проста не ведаем гэтага. Вось пачаць гэта вывучаць, і гэта офігенна цікава, азартна, вось спасцігаць гэта ўсё, і калі зноўку будзем будаваць Беларусь постдыктатарскую, вось гэта трэба, канешне, будзе развіваць, заахвочваць. Я думаю, людзі і самі з вялікай радасцю кінуцца гэта ўсё вывучаць. Вось, дык вось вяртаемся да Вайніловіча. Ён паехаў у міграцыю пасля вось гэтых усіх падзеяў рэвалюцыі, вайны і гэтак далей, усталявання савецкай улады. І ён на тэрыторыі Польшы арганізаваў інтэрнат для дзетак тых памешчыкаў, якія згубілі сваю маёмасць на тэрыторыі савецкай Беларусі. Савецкая ўлада канфіскавала іхнюю маёмасць, у міграцыі трэба неяк жыць, ён фундаваў вось гэты інтэрнат, дапамагаў ім. Дарэчы, цудоўная справа. Ён сапраўды зрабіў шмат чаго карыснага для шмат якіх людзей, не для ўсіх. На жаль, усім ведаем і разумеем, што дапамагчы нельга, таму трэба разлічваць у першую чаргу на свае сілы. Вось, гэта цудоўны чалавек, вось гэта рабіў. І зноўку, вось раней было пытанне ў вас, што калі там усе будуць займацца сваімі справамі. Гэтым таксама трэба займацца. Но гэта ж не падмяняе сабой палітычную дзейнасць, без якой зноўку перспектывы у Беларусі, і не толькі эмігрантаў, у першую чаргу беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, яны робяцца вельмі, вельмі сумнымі. Вось неяк так. Давайте, можа быть, два пытання, бо тут трэба нам трошку раней сёння завяршыць. Пасля вас у нас яшчэ будзе адвакат Алесь Михалевич. Таму, як вы лічыце, вот калі ўсё ж таки па гістарычных таксама зазірнуць у гісторыю, на прыклады, вы сказали палітычны цэнтр, вось які мы маем, там, скажем, офіс з кабінетам і ўсё астатняе, но мы маем Раду БНР. І вот што чакае, вось калі паглядзець, напрыклад, і магчымасць прыняцця, уздзеяння, уплыву Рады БНР на нейкія пытанні і на працэсы, што чакае вось гэтыя цэнтры? Калі глядзець па гістарычных, скажем так, прыкладах і досведах, усе ўрады ўвагнання, якія існавалі за савецкім часам, так, гэта грузінскі ўрад, гэта украінскі, у тым ліку ўрад Украінскай Народнай Рэспублікі, яны ж перадалі свае паўнамоцтвы потым урадам незалежных дзяржаў. Рада БНР гэтага не зрабіла. Цяпер, канешне, можна казаць пра палітычную прадбачнасць Рады БНР. Вось, я не ведаю, якія былі сапраўды матывацыі гэтага. Но тут зноўку пытанне ў легітымнасці. Дзе бярэ сваю легітымнасць у Рада БНР і дзе бярэ сваю легітымнасць, тая Святлана Ціхановская. Святлана Ціхановская бярэ сваю легітымнасць з выбараў 20-го году, калі беларусы
прагаласавалі за яе. Усе, хто знаходзіўся ў Беларусі, усе, хто хадзіў на участкі для галасавання у Менску ў першую чаргу бачылі вось гэтыя чэргі, бачылі людзей, якія ішлі галасаваць. Гэтыя людзі ішлі галасаваць не за Чэрашня, не за Канапацкую і нават не за Лукашэнку. Я не бачыў такіх людзей, прынамсі, можа яны і былі недзе. І гэтая легітымнасць, канешне, вось і дала гэты штуршок гэтаму нашаму беларускаму палітычнаму цэнтру і дала тыя неабходныя рэсурсы, якія цяпер дазваляюць заходзіць у самыя высокія кабінеты ў гэтым свеце, наведаваць самыя высокія форумы і саміты і прасоўваць там беларускую павестку. У тым ліку, дарэчы, і пытанне вызвалення палітзняволеных. А зноўку тут мы ўжо пра гэта казалі, на ўсялякі выпадак паўтаруся, што вызваленне палітзняволеных магчыма толькі пасля падзення рэжыму. Бо мы бачылі, што гэты рэжым не навостраны на тое, каб спыняць рэпрэсіі, ён можа іх прыпыніць, но каму цікава, вось як таму ж Міколі Статкевічу ці Ігару Аленевічу, якія выйшлі ў 10-х гадах, а цяпер яны атрымалі куды больш суворыя прысуды і вярнуліся зноўку за краты. Бо рэжым-то застаўся, яго выпусцілі. Яму дазволілі і далей здзекавацца, і далей праводзіць рэпрэсіі, і ўсе ягоныя абяцанкі там, зразумела, каму гэта радасць. Гаспадару Апейкіну, магчыма. Ягоным, не ведаю, ці шмат у яго паслядоўнікаў. І вось такім чынам у Святланы Ціханаўскай легітымнасць, якая дазваляе весці дыялог на раўных. Но у Рады БНР, не ведаю, на жаль, ці па шчасці, ўсё ж такі такой легітымнасці няма адпаведна магчымасці заходзіць у гэтыя кабінеты, но у Рады БНР гіганцкі аўтарытэт. Што б зноўку не казалі, зноўку, што б я не казаў пра легітымнасць, што хто абраў гэтую Раду БНР? Усё роўна у яе высокі аўтарытэт, які забяспечаны вось тымі падзеямі 100гадовай даўніны, і, уласна кажучы, усей гісторыі да нашага часу. І калі Рада БНР падтрымлівае Святлану Ціханаўскую, гэта нам гіганцкі плюс. Калі Рада БНР скажа «не, толькі я», гэта будзе гіганцкі мінус. І вось тут ужо зноўку сцэнарый, які прапісваецца Апейкіным, ён пачынае набліжацца да рэалізацыі. Наколькі я ведаю, Рада БНР тут займае разумную пазіцыю і разумее, што тая ж Святлана Ціханаўская гэта вельмі моцны інструмент у руках беларусаў. Ну і на завяршэнне, спадар Евген, і ўсё ж таки, калі мы вынеслі ў загаловак такое словазлучэнне, нацыянальнае прымірэнне, як яно магчыма? Вот калі паглядзець на досвед, можа быць, гістарычны іншых краін, суседніх краін, якім чынам? У нас колькі хвілінаў засталося ў этэры? 10 хвілінаў. Вось давайте за гэтыя 10 хвілінаў я буду вас пераконваць у тым, што гэтую тэму трэба абмеркаваць асобна, магчыма, падчас наступнай сустрэчы, бо гэтая тэма, яна выходзіць на такія філазофскія ўзроўні, у тым ліку на філазофію права, на філазофію пакарання, на тое, што такое справядлівасць, якія інструменты існуюць для аднаўлення справядлівасці. І вось як вы слушна казалі, як гэта ўсё ажыццяўлялася на практыцы, гэта за 10 хвілін просто не скажаш. Тут такі стос імаверных рашэнняў і зноўку тых плюсаў і мінусаў, якія гэтае рашэнне цягнуць за сабой. Добра, вы мяне пераканалі. Гэтую тэму глыбока будзем аналізаваць у наступным нашым выпуску. Давайте тады іншае пытанне. Калі вось вы ўзгадалі Сірыю, безумоўна, як шмат хто кажа, няма чаго параўноўваць Беларусі Сірыю, асадаўскі рэжым, лукашэнкаўскі і гэтак далей. Але ці не падаецца вам, таксама на гістарычных прыкладах, што нашым дэмакратычным сілам у сённяшняй сітуацыі варта больш увагі звяртаць на, я не ведаю там, як это правильно сказаць, фармаванне сілавога блока, на, можа быць, стварэнне, калі там не беларускага войска, то прынамсі нейкіх вот таких, в общем, мілітарны складнік, каб больше быў у павестцы дня. Значыць так, па-першае, я б не абсалютызаваў гэтае пытанне, гэтую тэму ўвогуле.
Бо тут зноўку ўсё будзе залежыць ад сітуацыі, якая складзецца. Могуць спатрэбіцца такія сілы, могуць не спатрэбіцца, могуць сілы існаваць, но нічога не вырашыць. Прыклад, Польша падчас другой сусветнай вайны ўрад у выгнанні, былі польскія фармаванні, як вы памятаеце, дапамагло гэта ўраду ў выгнанні, не дапамагло. Польша была акупавана савецкімі войскамі, і, уласна кажучы, паставіла там свой марыянеткавы рэжым, які быў, ну, можа, толькі ў меншай ступені тэрарыстычным і рэпрэсіўным, чым рэжым Сталіна. Так, такі чалавек Берут, імём якога названа адна з вуліцаў у Менску, ён дагэтуль палякамі прыгадваецца як такі польскае выданне Сталіна. Іншая сітуацыя, калі вось змяняецца рэжым, і вельмі шмат палітычных сілаў, не абавязкова сяброўскіх да Беларусі, і мэтам беларусаў, як будаваць будучыню нашай краіны, яны спрабуюць у гэтай мутнай вадзічцы штосьці сваё вылавіць. Вось на гэтую сітуацыю, канечне, у палітычнага цэнтру, пра які мы ўвесь час гаворым, мусяць быць нейкія сілы свае, каб не было спакусы там і заклікаў прыбегнуць да нейкіх замежных рэсурсаў, сілаў, а гэта заўжды ідзе не на карысць дзяржаве. Вось, павінны быць, можа, не ўзброеныя сілы ў поўным сэнсе, но, скажем так, вось я заўжды называю іх паліцэйскімі сіламі, якія мусяць падтрымліваць парадак падчас пераходнага перыяду. Вось асабліва першы момант, калі вось самы рызыкоўны для нас, калі мы можам скаціцца ўсё ж такі вось у гэты стан сірай грамадзянскай вайны на доўгія годы, зноўку з непрадказальнымі наступствамі. Вось гэтыя паліцэйскія сілы могуць і павінны супакойваць вось усе гэтыя гарачыя галовы, якія будуць крычаць: нам, што мы тут пойдзем штурмаваць, там і далей па спісе Дразды, Акрэсціна, Ціхановскую ці што-небудзь яшчэ. Вось гэта ўсё мусіць быць пад кантролем. Для гэтага так. Добра было б мець у сваім распараджэнні беларускія паліцэйскія сілы, зноўку добра мець стасункі з тымі, хто знаходзіцца ў Беларусі, прадстаўнікамі сілавога корпусу. Тут я не эксперт, не ведаю, самі разумееце, што гэта не ідзе нікуды ў паблік, ніхто не афішуе, но я думаю, што яны ёсць. Вось, судзячы па маім досведзе, скажем, жыцця ў Беларусі, абшэння, у тым ліку з прадстаўнікамі сілавога корпусу, там не скажу, што дафіга прыхільнікаў цяперашняга рэжыму. Пытанне зноўку, каб яны разумелі, дзе палітычны цэнтр, чые распараджэнні выконваць. Ну і зноўку, пэўны кантынгент, канечне, добра, каб быў вось дзеля таго, каб падтрымаць парадак вось у гэты самы напружаны момант. Дзякуй вялікі. Ну, як слушна заўважае Тацяна, было б добра этэр з Красуліным рабіць на 1,5 гадзіны, бо ён нестандартны госць. Можа быць і сапраўды добра, але... Не пагажуся на 3 гадзіны. О, хто болей, як кажуць, да? Ну, пакуль што ўсё ж такі пэўныя фарматы ёсць, бо спадар Яўген-то навучаны выкладчыцкай дзейнасцю, а я-то магу і не вытрымаць такія марафоны, тым больш, што эфір не адзін у дзень. У любым выпадку, дзякуй вялікі Яўгену Красуліну, дзякуй усім нашим слухачам, гледачам. Подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, каб як мага большая колькасць людзей паглядзела наши эфиры. Ну и, дарэчы, 20 снежня я буду ў Вільні, дзе мы у тым ліку разам з Яўгенам Красуліным, а таксама з Розай Турарбекавай і шэрагам іншых вельмі цікавых людзей будзем абмяркоўваць беларускую нацыянальную ідэю. Ну, умоўна кажучы, прэзентуючы вось гэтую кнігу, хоць она выйшла год таму, але ў іншых ёсць. Будзе дакладней, таму што запісалі з ім ужо размову, яна выйшла, каму цікава, можете зайсці ў архіў праграмы Ідэя Х, там ёсць праграма з Яўгенам Красуліным. У любым выпадку, Вільня, 20 снежня, пляцоўка Кропка, 18:00, заходзьце, спадзяюся, будзе цікава. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна. І яшчэ віншаванне вас яшчэ раз з днём народзіну. Дзякуй, Яўген.